Што калі я скажу вам, што ключ да разгадкі сакрэтаў праграмавання схаваны ўсяго ў двух простых словах. Гэтыя словы былі рытуалам пераходу, абрадам прысвячэння для кожнага кодзера, ціхім шэптам, які вабіць нас у свет бясконцых магчымасцяў. Мы раскрыем таямніцу, якая хаваецца за самай вядомай фразай у гісторыі праграмавання. Сардэчна запрашаем у гісторыю Hello World. Вы, пэўна, бачылі гэтую фразу мільён разоў, асабліва, калі мільён разоў пачыналі вучыцца праграміраваць. Традыцыйна першай праграмай, якую піша кожны пачатковец праграміст, з'яўляецца найпрасцейшая Hello World, якая выводзіць на экран камп'ютара прывітанне ўсяму свету. Гэта неапісаная традыцыя, якой вось ужо паўстагоддзя прытрымліваюцца многія падручнікі і курсы па праграмаванні. Найпрасцейшая яна вядома толькі умоўна. У залежнасці ад мовы праграмавання яна можа утрымліваць як адзін радок кода, так і некалькі дзясяткаў. Усё залежыць ад узроўня абстракцыі, на якім пабудавана тая ці іншая мова. Вось гэта прывітанне на мове Python. Умясцілася ў адзін радок кода, які проста кажа «надрукуй у кансоль радок Hello World». Python не выглядае складаным. Асабліва ў параўнанні з друкаваннем гэтай жа фразы, але на асэмблеры. Нізкаўзроўневай мове праграмавання, якая выключна блізка падышла да непасрэдных адносін з кампутарам. Столькі ўсяго трэба зрабіць, каб проста павітацца. Але ці задумваліся вы, адкуль узялася гэтая традыцыя вітацца са светам з дапамогай кода? І чаму стала такой папулярнай? Усяго ёсць свой родапачынальнік, чалавек, якому першаму прыйшла ў галаву ідэя, якая затым стала легендарнай. Каб дакапацца да першакрыніцы, давядзецца пашукаць у мёртвых мовах праграмавання. О, чи надо сюда. Як думаеце, папярэднікам якой мовы праграмавання была мова праграмавання B? A, B, C. Усё дакладна, усе дарогі вядуць да C. Так вось, нашаму герою і родапачынальніку сусветнага прывітання Брайану Кернігану было 36 гадоў. Амаль як мне, калі ён разам з Дэнісам Рытчы напісаў кнігу «Мова праграмавання C». Выказваю бязмерную падзяку патронам на патроне, якія на дзіва яшчэ не адпісаліся. У тым ліку магнатам, плістачцы, мова.хау, Дмітрую Судніку, хіміку 94, асабістая падзяка мецэнатам Георгію Пугачову і Віталю Карыпанаву. Калі Дэніс быў адным з непасрэдных аўтараў і распрацоўшчыкаў гэтай мовы, то Брайан такіх глыбокіх адносін да гэтага не меў. Ён разам з калегам працаваў у даследчым цэнтры Bell Laboratories. Гэта легендарная установа, якая штампавала нобелеўскіх лаўрэатаў і ўладальнікаў прэміі Тьюрынга. Там зрабілі першыя транзістары, лазеры і фотаэлементы, прыдумалі мовы праграмавання C і C++, а таксама стварылі аперацыйную сістэму Unix, вельмі папулярную. Двумя рукамі да яе стварэння прыклаўся, дарэчы, Брайан Керніган. Ён быў адной з ключавых фігур у распрацоўцы Unix. Там, у святая святых нашай лічбавай сучаснасці, яму і прыйшла ідэя напісаць кіраўніцтва для пачаткоўцаў у мове C. У кіраўніцтве падрабязна апісваліся ўласцівасці гэтай мовы праграмавання, быў даведнік, а таксама прыводзілася мноства прыкладаў кода для пачаткоўцаў. Адным з такіх прыкладаў аказалася праграма Hello World, якая выводзіла адпаведнае прывітанне ў тэрмінал. Гэта кніга выйшла ў 1978 годзе. З тых часоў практычна ў кожным падручніку можна знайсці паўтарэнне запісанай у ёй праграмы ў залежнасці ад вывучаемай мовы праграмавання. Праграміст-пачатковец піша сваю першую найпрасцейшую праграму, якая, аднак, ужо здольная павітацца са светам, не заўсёды напрамую. Часцяком прывітальная фраза выводзіцца толькі ў дэбаг-кансоль, якую бачыць толькі сам праграміст. Але тым не менш, у гэтым рытуале ёсць нешта сакральнае, хоць і крыху наіўнае. Hello World — гэта не проста першая праграма, а сімвалічная мяжа. Напісанне і запуск гэтага простага кода дае пачаткоўцу першае адчуванне кантролю над камп'ютарам і радасць ад стварэння працуючага прыкладання. Мабільныя распрацоўшчыкі, напрыклад, могуць не проста вывесці прывітанне ў кансоль, а размясціць яго на экране сваёй прылады, на экране свайго смартфона.
ці сімулятара. Гэта важны момант, які ўнушае упэўненасць у сваіх сілах і матывуе на далейшае вывучэнне праграмавання, пракладваючы шлях да больш складаных праектаў. Брайан Керніган, аўтар не толькі самага папулярнага кіраўніцтва па мове C свайго часу. За 6 гадоў да гэтага кіраўніцтва ён стварыў вучэбны дапаможнік, уводзены ў мову праграмавання B. Гэтая мова з'яўляецца прамым папярэднікам C. Яе таксама распрацавалі ў Bell Laboratories. У 69-м годзе мова праграмавання з адным-адзіным тыпам даных яшчэ была прымальнай, але навука і тэхніка не стаялі на месцы. Таму B была перапрацавана і удасканалена, што прывяло да з'яўлення мовы C. Керніган напісаў вучэбны дапаможнік па мове B, дзе упершыню выкарыстаў фразу «Hello World» у якасці прыкладу. Яна служыла для ілюстрацыі выкарыстання знешніх пераменных, якія ўтрымлівалі часткі фразы, што аб'ядноўваюцца ў адзін радок у тэрмінале. Фраза была падзелена на 3 пераменныя, бо кожная магла захоўваць не больш за 4 сімвалы ASCII. Калі для папярэдняга прыкладу з друкам «Hi» хапала адной пераменнай, то больш доўгае прывітанне наглядна дэманстравала асаблівасці мовы B. Але чаму Керніган выбраў менавіта гэтую фразу, а не «прывітанне робот» або «прывітанне камп'ютар»? У 2011 годзе ў інтэрв'ю індыйскай рэдакцыі Forbes ён прызнаўся, што не можа дакладна ўспомніць прычыну, занадта шмат вады уцякло. Памяць цяпер цьмяная, што я сапраўды памятаю, дык гэта тое, што бачыў карыкатуру, у якой былі выяўлены яйка і кураня, якое казала прывітанне свет. Квайлак той праграмы, які Брайан напісаў для кіраўніцтва на мове C, у 2015 годзе прызналі не больш, не менш творам мастацтва. Ён трапіў на аўкцыён алгарытмаў, першы ў свеце таргі, якія прысвяцілі мастацтву праграмавання. Сярод лотаў былі прадстаўлены рэдкія памятныя рэчы і ліцэнзіі на праграмнае забеспячэнне, якія адносяцца да важных гістарычных кавалкаў кода. Арганізатары адабралі культавыя працы, якія не толькі ўражваюць сваёй эстэтыкай, але і паказваюць, як алгарытмы змянілі наш свет. Асаблівую ўвагу прыцягнула чарапашая геаметрыя, фішка мовы праграмавання Лога, створаная прафесарам МІТ Халам Абельсонам. У пачатку 70-х гадоў гэтая сістэма дазваляла ствараць найпрасцейшую вектарную графіку з дапамогай віртуальнай чарапашкі. Абельсон распрацаваў алгарытм, які спрашчаў студэнтам працу з графікай, зводзячы яе да простых каманд для гэтай чарапашкі, якая пакідала след на экране. Але не ўсё так проста, як здаецца. Гэты лот уяўляў сабой 5302 радкі кода на асэмблеры, надрукаваныя на матрычнай паперы, тытанічная праца. Ідём далей, іншы незвычайны лот на аўкцыёне быў проста унікальным. Гальштук з 6 радкамі кода на мове Perl. Гэты скрыпт, вядомы як QRPFF, стаў легендай. Яго рэфактарылі і перапісвалі 77 разоў, пакуль не ўціснулі да 6 радкоў, якія сталі сапраўдным галаўным болем для магнатаў Галівуда. Скрыпт мог дэшыфраваць камерцыйныя DVD і здымаць іх абарону ад капіравання. У кастрычніку 99-го года гэты дэшыфроўшчык прасачыўся ў інтэрнэт, выклікаў хвалю судовых пазоваў ад Галівуда супраць усіх, хто яго публікаваў. Інтэрнэт-супольнасць адказала творча. Нехта напісаў доўгае хайку, якое тлумачыла алгарытм, нехта стварыў рок-кампазіцыю. Кіт Вінштейн і Марк Горавіц зрабілі 77 версій алгарытму, кожны раз спрашчаючы яго. У выніку код з'явіўся на футболках з надпісам «Я сродак абыходу цэнзуры» і, вядома, на тым самым гальштуку. І вядома ж, на аўкцыёне быў прадстаўлены знакаміты «Hello World». 2 радкі кода на мове C, напісаныя ад рукі самім стваральнікам на матрычнай камп'ютарнай паперы. Гэты ліст быў змешчаны ў вялікую чорную рамку, нібы якая-небудзь карціна. Усяго 2 радкі кода і подпіс аўтара, акружаныя кучай свабоднай прасторы. Сапраўдны шэдэўр. У адным з выпускаў падкаста Лекса Фрыдмана вядучы спытаў Кернігана, як той сам ставіцца да праграмавання. Навука гэта ці мастацтва? Керніган адказаў, што ў праграмаванні ёсць і тое, і іншае. Творчая частка – гэта разуменне праблемы і распрацоўка рашэнняў, а навуковая частка – гэта выбар алгарытму, які належным чынам працуе і добра маштабіруецца. І, вядома, інжынерная праца таксама важная. Праграмісты хоць і не выкарыстоўваюць пэндзля, могуць ствараць нешта, што цэніцца як мастацтва. Дарэчы, Hello World была прададзеная на аўкцыёне за $3000.
Не заўсёды, але часцяком праграмаванне гэта нешта большае, чым проста наборы сімвалаў і каманд. Гэта мастацтва і навука, аб'яднаныя ў адным. Кожны радок кода, кожная алгарытмічная задача гэта крок да стварэння новага, да ўвасаблення ідэй, якія могуць зрабіць свет лепшым. Ці зробяць мабільную драчыльню тыпу Genshin Impact. Праз простую праграму Hello World пачатковец-праграміст робіць свае першыя крокі ў свет тэхналогій, а затым, магчыма, стварае шэдэўры, якія трапляюць на аўкцыёны і натхняюць будучыя пакаленні. Вялікі дзякуй за то, што даглядзелі гэта відэа да канца. Падпісвайцеся, калі ласка, на канал. Для мяне гэта важна, каб разумець, працягваць рабіць штосьці ці не працягваць. Карацей, дзякуй.